выратаваць больш маленькіх жыццяў. Незвычайны жылы комплекс пашыраецца на тэрыторыі дзіцячага анкацэнтра ў Браўлянах. У 20 мабільных дамах могуць адначасова пражываць 40 сем'яў. Гэта тыя пацыенты, хто не мае патрэбы ў кругласутачным назіранні медыкаў. Дзякуючы такому пансіянату павялічваецца колькасць дзяцей, якія своечасова атрымалі дапамогу. Звяртаюцца да паслуг беларусаў і сем'і з усіх краін СНД. Эти дети, которые по медицинским показаниям могут лечиться на отделении дневного пребывания, то есть до обеда лечения, химиотерапии или какие-то другие, другое какое-то лечение, после обеда они должны онкоцентр покинуть. Онкоцентр рассчитан изначально на 115 коек, а теперь здесь ежемесячно находится порядка 200 детей. Поэтому для того, чтобы эти родители где-то нужно, можно было жить здесь в непосредственной близости, больной ребенок, он должен находиться в непосредственной близости от онкоцентра. Поэтому вот эта деревня, значит, она построена именно здесь. Гэты комплекс з'явіўся дзякуючы дабрачынным грамадскім арганізацыям. Акрамя жылых дамоў маецца і зала для прыёму псіхолага, дзіцячыя пляцоўкі і зоны адпачынку.